Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Дарагія браты і сёстры, інтэнцыя гэтай святой Імшы: Божай ласкі, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя для Дмітрыя з нагоды дня яго нараджэння. Просім Бога таксама за памерлых Івана, Софію, Йосіфа, Петра і ўсіх памерлых сям'і Бандаровіч. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаны таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якой мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу. Каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Благаслаўленне таямніц ружанца. Пане Езу Хрысце, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святога і прыняў цела з Панны Марыі і стаў чалавекам. Просім, благаславі гэтыя таямніцы ружанца святога і кожнага, хто, ушаноўваючы Тваю найсвяцейшую маці, будзе маліцца. Учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцамі Твайго жыцця, смерці і ўваскрасення, атрымалі дары Духа Святога і пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі ўдзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Інтэнцыі святога Айца на кастрычнік. Молімся аб тым, каб касцёл працягваў усімі магчымымі спосабамі падтрымліваць сінадальны лад жыцця як знак салідарнай адказнасці, паглыбляючы ўдзел, камунію, супольнасць місіі святароў, манаскіх асобаў і свецкіх вернікаў. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці да нас Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці да нас Табе давяраем. Кроў і вада, што пралілася ад сэрца Езуса. Як крыніца міласэрнасці да нас Табе давяраем. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амэн. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем. Усемагутны вечны Божа, Ты шчодра даеш усім, хто ў Цябе просіць. Больш, чым яны заслугоўваюць і жадаюць, будзь да нас міласэрны і прабач нам грахі, якія непакояць нашае сумленне, а таксама дай нам тое, аб чым прасіць Цябе не адважваемся, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Дайце. Чытанне кнігі Быцця. І сказаў Пан Бог: «Нядобра, каб чалавек быў адзін. Ствару адпаведную яму дапамогу». Пан Бог учыніў з зямлі усіх звяроў палявых і ўсіх птушак нябесных і прывёў іх да Адама, каб убачыць, як ён назаве іх. І як Адам назваў кожную жывую істоту, такім і было яе імя. І назваў Адам імёнамі сваімі усякую жывёлу, птушак нябесных і усякіх звяроў палявых, але для чалавека не знайшлося адпаведнай яму дапамогі. Тады Пан Бог спаслаў на Адама глыбокі сон, а калі той заснуў, вынуў адно з рэбраў ягоных, а месца тое закрыў целам. Потым з рабра, узятага з Адама, збудаваў Пан Бог жанчыну і прывёў яе да Адама. І сказаў Адам: «Гэта косць ад касцей маіх і цела ад майго цела. Яна будзе названа жанчынай, бо ад мужчыны была ўзята. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і стануць яны адным целам». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан благаслаўляе нас ва ўсе дні жыцця. Пан благаслаўляе нас ва ўсе дні жыцця. Шчаслівы кожны, хто баіцца Пана, хто ходзіць ягонымі шляхамі. Плён працы рук сваіх будзеш спажываць, будзеш шчаслівы, і добра табе будзе. Пан благаслаўляе нас ва ўсе дні жыцця. Жонка твая, як урадлівая вінаградная лаза, у сценах дому твайго. Сыны твае, як аліўкавыя парасткі, вакол стала твайго. Пан благаслаўляе нас ва ўсе дні жыцця. Вось так будзе благаслаўлёны чалавек, які баіцца Пана. Няхай благаславіць цябе Пан з Сіёну, і ўбачыш дабрабыт Ерузалема ва ўсе дні жыцця твайго, убачыш патомства сыноў сваіх, спакой над Ізраэлем. Пан благаслаўляе нас ва ўсе дні жыцця. Чытанне паслання да Габрэяў. Браты, мы бачым Езуса, які быў мала меншы ад анёлаў, увенчаны славаю і пашанаю, бо спазнаў смерць, каб з ласкі Божай за ўсіх пакаштаваць смерці. Бо належала, каб той, дзеля якога ўсё і праз якога ўсё, які прывёў да славы многіх сыноў, учыніў дасканалым праз цярпенне правадыра збаўлення іхняга. Бо і той, хто асвячае, і тыя, каго асвячаюць, усе ад адзінага. З гэтай прычыны ён не саромеецца называць іх братамі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Калі мы любім адзін аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў Ягоная ў нас дасканалая. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час падышлі фарысеі да Езуса і, выпрабоўваючы Яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца з жонкаю. Ён сказаў ім у адказ: «Што наказаў вам Маісей?» Яны сказалі: «Маісей дазволіў пісаць разводны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў ім у адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага Ён напісаў вам гэтую запаведзь, бо на пачатку стварэння Бог стварыў іх мужчынам і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і злучыцца са сваёй жонкай, будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта. Ён сказаў ім: «Хто развядзецца з жонкаю сваёю, а жаніцца з іншай, той чыніць распусту ў дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе за іншага, чыніць распусту». І прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Вучні ж дакаралі іх, а Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І, абдымаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелле, можам так сказаць, закранае даволі такую далікатную частку чалавечага жыцця. Хрыстос гаворыць пра тое, што ў нашай штодзённасці вельмі часта здараецца, і узгадвае пачатак, як было на пачатку. Як было на пачатку, мы прачыталі ў першым чытанні, калі Пан Бог ствараў усё навокал, стварыў чалавека, стварыў мужчыну і жанчыну, і так таксама Хрыстос паўтарае пра мужчыну і жанчыну. Выдавалася нам, мы жывём, мы людзі, якія маюць розум, які Пан Бог для нас таксама даў, маюць свабодную волю. Пан Бог даў для нас многа чаго, бачым, нават чалавек называў імёнамі птушак, зямных жывёлін называў імёнамі, то есть як бы чалавеку даў Пан Бог магчымасць гаспадарыць у сусвеце. Так як чалавеку, Пан Бог не гаварыў яму, не сядзеў збоку і гаварыў: «Ну, назаві гэтую жывёліну вось так, так, вось, назаві гэтую канём, назаві гэтую сабакам, назаві гэтую жывёліну катоў, гэтую птушку назаві курыцай» і так далее и тому подобное. Пан Бог не сядзеў, не падказваў, але чалавек даваў кожнай жывёліны сваю назву. То есть карыстаўся нейкімі уласцівасцямі гэтай жывой істоты, каб назваць яе, гэтую жывую істоту. Поэтому Бог дае чалавеку розум, каб карыстаўся. Бог дае чалавеку волю, таксама каб карыстаўся свабоднай волі, бо ўсё чалавек чыніў са свабоднай волі. Я яшчэ раз гавару, Бог не застаўляў чалавека там чыніць так ці іначай. Гэта значыць, што чалавек мае магчымасць карыстацца гэтым светам па сваёй волі. І бачым, насколькі гэтая воля была вось грахом першародным, як кажуць, не, трошачкі скажаная, альбо, можам сказаць, гэтая воля была разбураная. Разбураная так, што, видите, Маісей павінен быў даць закон і напісаць закон, супрацьлеглы закону, які быў Панам Богам дадзены, што пакіне чалавек бацьку і маці і з'яднаецца з жонкай, і будуць два адно. Маісей дазволіў чалавеку разводзіцца. І Хрыстос гаворыць, так, прайшоў гэты этап, калі чалавек павінен быў зразумець, што адбываецца навокал яго, зразумець волю Божую. І вось ён, Хрыстос, які прыходзіць не каб зносіць, але каб аднавіць, каб споўніць усё, што напісана ў Пісанні, гаворыць, што ад пачатку не было так. Ён пераносіць нас у тыя пачаткі, у якіх мы павінны, дарагія браты, жыць. І мы, калі адышлі ў нейкі бок, зышлі з той дарогі, якая была ад пачатку у нас, то павінны вярнуцца на гэтую дарогу. Поэтому, дарагія, вось так гаворыць Святое Пісанне. Вось так закладзена таксама ў прыродзе жыцця чалавека. Не толькі што мы, хрысціяне, так гаворым, вось, што гэта мужчына, вось гэта жанчына, вось гэта істота так называецца, але гэта было закладзена пры стварэнні ў прыроду чалавека, і хрысціянства павінна дбаць пра тое, каб так было ўсё было так, як Пан Бог загадаў, як кажуць. Поэтому, паважаныя, нам нічога не астаецца рабіць другога, як дбаць пра Божыя наказы, пра Божыя загады, бо гэтыя загады, наказы дадзеныя чалавеку, каб захаваць жыццё на зямлі. Вось гэта найважнейшае. Не для таго, каб чалавека, як кажуць, нейкі хамут налажыць на шыю чалавеку, нейкую цяжар налажыць да Божымі прыказаннямі, але каб захаваць жыццё на зямлі. І нічога іншага кожны з нас, хрысціянін, не робіць, як выконвае Божыя наказы, каб захаваць жыццё на зямлі, каб жыццё далей існавала, каб зямля была заселена людзьмі. Але, на жаль, бачым, як кажуць, як д'ябал ад пачатку пачаў вось бударажыць розум чалавека праз грэх першародны, так і цяпер вельмі моцна бударажыць чалавека праз розныя грахі. Часамі жанчыну не называе жанчынай, мужчыну мужчынам, прыдумае много-много розных сартоў чалавека, якія яны бываюць паводле таго, як чалавеку хочацца, і наступае бяда ў чалавецтва, і мы бачым, што гэта бяда наступае вельмі моцна і моцна, што сёння здаровы розум, як кажуць, логіка, калі чалавек гаворыць вось так, як ёсць, як створана Богам, што становіцца гэта нейкім такім недарэчным у кавычках, і што гэта становіцца заганным нават. Нават людзі пакутуюць, нават людзей з-за прычыны таго, што яны мужчыну сёння называюць мужчынай, жанчыну жанчынай, нават за гэта, як гаворыць, праходзіць дыскрымінацыя, а каго не могуць зрабіць нейкай меншасці, якія можа там, можа, на мільён іх можа где-то, ну, як кажуць, 50-100 чалавек, і вось гэтыя 50-100 чалавек умеюць маніпулировать чалавецтвам так, як бы імі кіраваў д'ябал, як бы імі кіравала такое нейкае абсалютнае зло. І гэтыя на 1000, может, 50 і 950, як пакорныя ягнята, слухаюць ім, ну і гавораць: «Ну гэта ж трэба». ушанаваць вольнасць кожнага чалавека, бо ён хоча забіваць другога чалавека, бо ён хоча грашыць, і мы, і хрысціяне яшчэ сёння талеруюць таксама такую вось абыякавасць да жыцця, талеруюць абы што, талеруюць таксама хрысціяне і гавораць, што мы павінны это сам. Так, я не гавару, што трэба забіваць другога чалавека ці калечыць другога чалавека, бо ён хворы псіхічна. Але гэтым людзям трэба нейкім чынам дапамагчы, і хоць бы часамі сказаць, што ты неправільна робіш, не баяцца, што нехта там на гэта будзе пераследаваць цябе. Поэтому чорнае мы павінны часамі сказаць, што яно чорнае. Белае мы павінны часамі сказаць, што яно белае, не баяцца, таму што калі вы чытаеце катэхізм, які я рэкамендаваў заўсёды хоць раз, два раза ў месяц пачытаць той катэхізм, які знаходзіцца у пачатку кожнага малітоўніка, то вельмі карысна, асабліва грахі, якія творым мы па чужой віне, і у якіх мы не робім таго ці іншага ўчынка, але рэкамендуем, саветуем таму ці іншаму чалавеку, каб учыніў той ці іншы грэх. Мы саветуем: а вось зрабі так, а зрабі гэтак. Вось, а нічога страшнага з табой не станецца, калі зробіш гэтак. А чы спавядаемся потом з гэтага ўсяго, што мы насаветавалі часамі камусьці чагосьці, чы спавядаемся з гэтага ўсяго? З гэтага, дарагія браты і сёстры, а ці згаджаемся мы часамі з грахамі? А там б'юць, там запіваюць, ну так ім і трэба, бо яны такія сякія. Дарагія браты і сёстры, это жыццё чалавека. Як можна такое сказаць, бо яны мне не падабаюцца, бо мы попали под уплыў нейкіх сродкаў камунікацыі, бо на нас зрабілі велькі ўплыў, і мы паддаліся гэтаму ўсяму, ці справа, ці злева, ці зверху, ці знізу, мы паддаліся, і мы згаджаемся са страшнымі рэчамі, якія каб тварыліся яны у адносінах да таго ці да іншага чалавека. Мы не можам гэта. Чалавек — гэта святое. Хто б ён не быў, гэты чалавек. Чалавек — гэта святое. І мы, як хрысціяне, абавязаны толькі маліцца, каб вось зышло вось гэтае блуд гэты альбо гэты разврат зышоў з гэтага свету, зышоў, бо ён можа быць не толькі ў кірунку сексуальным, а гэта можа быць у розных кірунках. Вось гэта ўсё абыякавасць чалавека і абы што можа тварыцца, парушаючы ўсе б 10 Божых прыказанняў, паважаныя. Поэтому мы павінны адносіцца як хрысціяне вельмі сур'ёзна і потом не будзем плакаць, а чаму пан Бог гэта ці іншае дапусціў, чаму вось мы ж такія. Паглядзіце Садома і Гамора, што сталася з імі. І мы ж не будзем, чаму пан Бог на Садому і Гамору такое дапусціў. А дапусціў таму, чтобы гэта выйшла і знішчыла бы чалавецтва, тое, што тварылі Садомы. Чалавецтва перастала бы існаваць з прычыны вось гэтага разврату гэтых жыхароў. Каго трэба, пан Бог выратаваў. Таксама і мы падумаем, што вось сёння дапускаюцца такія ці іншыя здарэнні ў свеце. Так, сродкі масавай інфармацыі могуць нам паказаць: ой-ой-ой, бяда, бяда, паглядзіце, ось гэтакія бедныя людзі, вось нам трэба. І часамі гэта паказваецца не тымі беднымі людзі, і да тых бедных людзяў часамі, якія паказваюцца па тэлевізару, і дапамога нават і не дойдзе блізка, а дойдзе дапамога, нейкія пасрэднікі заўсёды паміж тымі беднымі і намі, тымі, якія даюць дапамогу, заўсёды знойдуцца, і гэтую дапамогу хорошенька, хорошенька, як кажуць, прыкарманяць. Хорошенька прыкарманяць, а тыя людзі як жылі бедна, так ці як жылі ў цярпенні, так і будуць далей жыць у цярпенні. А просто вось гэтую дапамогу могуць. Поэтому мы таксама павінны быць асцярожныя, не дапамагаць, але павінны быць асцярожныя, уважлівыя. Калі хочам, самі дапамагаем, калі хочам праз іншае, трэба быць упэўненыя, што іншыя вось гэтыя людзі, якія хочуць дапамагчы, яны сапраўды дапамогуць. Поэтому і Христос сёння звяртае і увагу нашу, што мы павінны быць у гэтым свеце асцярожныя і слухаць у першую чаргу Пана Бога. Нават Маісей выдаў законы, кажуць, найбольшы заканадаўца. Часамі нам выдаецца, што вось Папа Рымскі нешта сказаў, а Папа Рымскі нават такое не сказаў, а сродкі масавай інфармацыі преподнесли так, што як бы Папа Рымскі. Вы сёння знаеце, што будзе чалавек гаварыць, яны не скажуць усяго сказа, а скажуць два словы і кажуць, і потом скажуць: «Ну вось, вы ж бачыце, ён сказаў». А што далей гаварылі? Як з Евангелія, Евангелие сёння перакручваюць і гавораць: «Вот Христос гаварыў». Хорошо, Христос гаварыў, а прачытай, што далей гаварыў Христос. Паглядзіце нават вот тое, што я дачытаў вам пра дзяцей. Што сёння робіцца з дзяцьмі? О, хотя бы да дзяцей касцёл не павінен датыкацца да дзяцей. Вось ты, прыходзяць дзеці на благословленне, сёння ў Амерыцы ці дзе ў Европе ксёндз будзе стаяць, рукі за плечы, дзіця будзе хадзіць, паблагаславіць не можна, датыкнуцца. Бачым, Христос ускладаў руки, нельзя ускладаць руки, бо адразу что-нибудь прыпішуць, бо там где-то было нешта такое, а потом: «Ай, извините, ну мы ошиблись, там, оказывается, ничего не было». А уже пошло по всем свеце, а ўжо пошло по ўсім гэтым, а там не было нічога, як таго беднага кардынала у Аўстраліі, и суды, и все, а потом: «Ну, извините, ну мы ошиблись, там не было такого», а потом, оказывается, там вообще такие картины были страшнейшие, что кардинал поднял несправедливость великую, якая чынілася у тых ці іншых эшалонах улады, ці што. И оказывается, то все было подстроено, оказывается, все было так зроблена, а человека и ў тюрьму посадили, и на весь свет расписали, и все зрабілі, что трэба. И думаете, а потом реабилитировали на последней сторонце газеты. А, ну гэтага не было, мы извиняемся чуть-чуть. Да. Так не мы павінны разумець, дарагія браты і сёстры, што, дзе і як, адкуль усё тварыцца і робіцца. Я дзякую Богу, што ў нас ёсць такая магчымасць і прыходзяць дзеці на благословленне, бо то рабіў Христос. Прыходзяць на значыць, благословленне ім патрэбнае, патрэбнае благословленне. Просто так Христос нічога не рабіў, просто так Христос нічога не сказаў, просто так нічога не сказано. І сёння чалавек нясе велькую адказнасць за сваё жыццё. І няхай Пан Бог нам благословляе ў гэтым, Матка Найсвяцейшая дапамагае нам. Амен. Пане Боже, Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца усім. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю крыжовую ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе патрэбы Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы Касцёл, каб ён узрастаў у свечанай еднасці і любові, да якіх яго паклікаў Езус Хрыстос. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны ўмела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту ўсяго грамадства. Цябе просім. Молімся за сужэнства нашай парафіі, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка ўзмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатыя ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамагла ім супрацьстаяць граху. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб наш удзел у святой імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Божай ласкі, апекі Маткі Божай, здароўя для Дзмітрыя з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Няхай Пан Бог адарыць памерлых Івана, Софію, Іосіфа, Пятра і ўсіх памерлых сям'і Бандаровіч радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Памолімся таксама святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нашых ахвярадаўцаў я дзякую Пану Богу і прашу для іх благаслаўлення ў жыцці штодзённым, у іх працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся таксама за тых людзей, якія стараюцца прыйсці дапамагчы не толькі фінансава, але таксама і сваімі і фізічна таксама дапамагаюць. І асабліва дзякую тым, хто там дапамог нам разабрацца з дрэвамі. Вось няхай Пан Бог благаславіць ім. Таксама дзеля тых людзей, якія учора, пазаўчора дапамаглі з бетонам разабрацца, вось так, там сходы заліць у капліцы той, дзе старога касцёла. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Я дзякую ўсім, хто прыходзіць і сабірае цэглу паціхонечку. Няхай Пан Бог ім таксама благаслаўляе заўсёды. Дзякую вам за гэтую дапамогу. Няхай Пан Бог адудзячыць кожнаму з нас. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе. Учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Поўная велічы Хараства, ахвяра збаўчая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі, наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Поўная велічы Хараства, ахвяра збаўчая Хрыста, Табе плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, Божа, прымі ўстаноўленую Табою самім ахвяру. Асвяці нас праз святыя таямніцы, якіх мы, Твае слугі, удзельнічаем. Исполни ў нас святую справу адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыццю вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам Тваім. Супакой з табою, супакой з табою, супакой з Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае мяне на жыццё вечнае. Амэн. Памолімся. Усемагутны Божа, учыні, каб удзел у гэтым сакраменце наталіў голад і прагу нашых душаў, і ўчыні нас падобнымі да Хрыста, якога мы прынялі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Сядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сёння, у сённяшні дзень якраз прыпадае яшчэ адна гадавіна. У 21 годзе мы адкапалі парэшткі слугі Божага айца Фабіяна. Гэта сталася якраз сёння вечарам у прадзень прад урачыстасцю Маці Божай Ружанцовай. Мы планавалі, тоже я думаў, што добра было б памаліцца на месцы старога касцёла і ружанец святы. Але, дарагія, ну так як дождж ідзе, поэтому ахвяруем вось гэтую ружанец, які зараз будзем маліцца, таксама як падзяку Богу за гэту ласку айца Фабіяна. І будзем маліцца праз яго заступніцтва, выпрошваючы для нас ласкі. Поэтому сёння тое, што планавалі о 16 гадзіне набажэнства ля брамы званіцы, яго не будзе, бо дождж ідзе. Таксама працэсія, якая была тоже планавана, ну, на жаль, тоже не будзе, бо дождж ідзе. 7 кастрычніка, заўтра панядзелак, успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Ружанцовай. 7 кастрычніка папа Францішак абвясціў дзень малітвы і посту ў інтэнцыі міру ва ўсём свеце. У нашым касцёле ў панядзелак ад 10 до 17 гадзіне адбудзецца адарацыя Найсвяцейшага Сакраманту. То есть у 9 гадзін раніцы будзе святая імша і потом будзе адарацыі. Кожную гадзіну будзе адказны за адарацыю ружы нашых колаў ружанцовых, члены нашых колаў ружанцоў. Хто можа, заўтра панядзелак, поэтому хто можа прыйсці. Ад 10 гадзіны ружа Беззаганнага Зачацця Маткі Божай, 11 ружа Маці Божай Суцяшэння, 12 гадзіне ружа Маці Божай, ружа Святой Тэрэзы Дзіцятка Езус, ад 13 гадзіны ружа Маці Божай Вастрабрамскай, ад 14 гадзіны ружа Маці Божай з Люрд, ад 15 гадзіны ружа Маці Божай Шкаплернай, ад 16 гадзіны ружа слугі Божага Фабіяна і ад 17 гадзіны апостальства дапамогі душам чысцовым. Будзем маліцца малітву ружанцовую. Кожная ружа моліцца перш за ўсё малітву ружанцовую. І я запрашаю ўсіх, хто можа. Это не толькі вось гэта ружа. Ну, хто можа, хоча 2-3 гадзіны трываць на адарацыю, калі ласка. Сколькі хто захоча, калі ласка, я прашу малітвы, малітва і пост, заклікае святы Айцец. Поэтому падумаем, што сёння чы вось такія сітуацыі, дзе людзям на голову ляцяць бомбы, дзе людзям на голову і кажуць, што сколькі людзей пакутуе, ну, напэўна, вы скажаце, чаму пан Бог гэта дапускае. Дарагія браты і сёстры, гэта такое дзецкае выказванне. Тоже можам сказаць, калі сын улезе куда-нибудь, ці дачка улезе куда-нибудь у праблему нейкую, мы не можам сказаць, чаму бацькі дапусцілі да гэтага. Як сын уже совершеннолетний, кажуць, ладно, дзіця, яшчэ бацькі троху адкажуць. Але як яны совершеннолетние і маюць і карыстаюцца сваім розумам і свабоднаю волю і незалежныя, кажуць, у свабоднай волі ў розуму ад бацькі, то ці ад маці, ну, поэтому ж яны будуць адказваць за свае паводзіны. Таксама мы не скажам, што гэтыя людзі адказныя, ну, але раскруцілі войны, то людзі, они. Не Пан Бог спецыяльна натхняў, каб войны раскруцілі. Іхняя хцівасць, пажадлівасць і жаднасць чалавека, і я не ведаю яшчэ, што ўсё гэта, што кажа Хрыстос, гэта выходзіць знутры наш. Поэтому, дорогие браты и сестры, будем молиться и просить. Я просил бы попостить гэты день, не так, что я не буду, мне это не касается. Кожнаму чалавеку, як кажуць, мае магчымасць постом. Пост — гэта адна з учынкаў такіх з цнотаў евангельскіх, пост, малітва і міластыня. Мы не забываймася, кастрычнік — ружанцовы месяц, кожны дзень пасля вячэрняй святой імшы ёсць выстаўленне Найсвяцейшага Сакраменту і ёсць і малітва ружанцовая. Запрашаю, хто можа, калі ласка. Дома стараемся маліцца, калі не можам дайсці да касцёла, але стараемся прыйсці. 12 кастрычніка о 18 гадзін адбудзецца набажэнства ў гонар слугі Божага айца Фабіяна. Падчас яго будуць прачытаны просьбы, якія складаюцца ў скарбонку побач з рэліквіярыем. Памолімся ружанец і іншыя малітвы. Запрашаю да гэтага ўдзела. Дзякую вам за ахвяраванні на касцёл, якія вы складаеце, за вашы ахвяраванні. Ну, пастараліся таксама, каб, ну, дакласціся тоже, каб магчы купіць машыну цэглы. Гэта я вельмі прасіў. Ну, сколькі маглі, столькі насабіралі. Я так выпрасіў яшчэ так у сваіх ахвярадаўцаў, прыйшлося звярнуцца, бо трэба купіць, можа, заўтрашняга дня мы там нешта зробім, каб закансервіраваць тое, што мы выкапалі. Я дзякую шчыра то, што, як я ўжо сказаў, што і спілавалі гэтыя дрэвы, якія там перашкаджалі нам. Але дзякую тым, хто прыйшоў, каб убраць гэта ўсё, каб выглядала ўсё добра. Дзякую, як я ўжо ўзгадваў, за тым асобам, якія прыйшлі ў пятніцу дапамагчы заліць ступенькі. І я вельмі прашу, хто можа, заўтра ці послезавтра, тоже заўтра можна тоже ахвяраваць гэта як такую учынак міласэрнасці за супакойна. Там павыносіць трэба з падвала яшчэ смецце, мы троху там збівалі непатрэбнае, і там поэтому зрабілі ступенькі, каб добра было выносіць з падвала ўсё там, што там ёсць. Я буду вельмі, вельмі ўдзячныя за працу вашу, за дапамогу. Вось. І дзякую, што дапамагаеце і стараецеся. Вось мы там часткова таксама насабіралі трошачкі сродкаў на немного, я гаварыў, на этот вітраж. Я задатку даў троху ім на вітраж. Можа, ў гэтым месяцы тоже сабяром тоже троху дам задатку на вітраж. Я дзякую за вашу дапамогу, за гэта ўсё, што стараецеся, дбаеце пра свой касцёл. Калі ласка, прашу на катэхезу прыходзіць усім моладзі. У нас кожную суботу катэхеза, сестра прыязджае спецыяльна дзеля гэтага. Задбайце, каб вашыя дзеці не толькі што пабылі ў першай камуніі і ўжо больш не прыходзіць. Старайцеся, каб прыходзілі, каб пазнавалі сваю веру, пазнавалі праўды Божыя. Таксама заклікаю, каб дзеці запісваліся на хор да пані Валенціны. Ну і заклікаю таксама, каб прыходзілі на хор, спявалі. Ну і спявайце, это мы ведаем, што хто спявае, то падвойна моліцца. Гэта таксама вельмі важна. Ну і дзякую, як я ўжо сказаў, за то, што прыходзіце, і запрашаю, каб яшчэ прыходзіць там на раскопкі, дапамагаць. Это ўсё нават калі дождж ідзе, у нас там сярэдзіне няма дажджу, там есть это, можна там ёсць праца, можна рабіць. Вось. І у ларку ёсць «Аве Марыя», часопісы «Наша вера». Зараз будзе выстаўлены Найсвяцейшы Сакрамент і памолімся ружанец. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О, Найсвяцейша. Імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Хвалебныя таямніцы ўваскрасення Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ты поміж жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ты між жанчынамі, благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Марыя, без граху першароднага зачата. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца ўнебаўшэсця Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословлена Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Witaj, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, благословлена Ты паміж жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Мария, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца спаслання Духа Святога, Ойча наш, каторы Ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. О Мария, без греху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукаем, о мой Езу. Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца ўнебаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба. І дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. У каранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі, Ойча наш, Каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, Ружанец маліцеся, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці надзеі, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці беззаганная, Маліся за нас. Маці непарушная, Маліся за нас. Маці нявінная, Маліся за нас. Маці наймілейшая, Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна хвалыгодная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты домем, Маліся за нас. Каўчэг запавету, За нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Палёгка мігрантаў, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. Каралева ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Каралева Беларусі, Маліся за нас. Каралева свету, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Мілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай і заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, твае апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі, маці наша, імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны плачучы стаю. О маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. Таямніцу. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.